Мы з радасцю адзначаем нараджэнне Найсвяцейшай Панны Марыі. З яе ўзышло сонца справядлівасці, Христус наш Бог. У імя Отца і Сына і Духа Святого. Амен. Пан з вами. Дорогие браты и сестры, віншую вас сённяшнім святам нараджэння Маці Божай. Хай апека Маці Божай будзе заўсёды над намі, над нашай парафіяй, над нашым горадам, краінай. Хай захоўвае нас ад усяго злога і дапамагае нам ісці да Христа разам з ёй. Ахвяру святой імшы, у якой удзельнічаем, складаем у наступных інтэнцыях. Я малюся ў інтэнцыі святой памяці Уладыслава і Вальдемара. Ksiądz Андрей моліцца ў інтэнцыі святой памяці Елены. Вечны спачын дай ім, Пане. Няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у супакоі вечным. Амен. Каб мы годна малі скласці гэту найсвяцейшую ахвяру, перапросім Бога за нашыя грахі. Спавядаюся Богу усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амен. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Христе, змілуйся над намі. Христе, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, хвала на вышынях Богу, а на зямлі супакой людям добрай волі. Хвалим Цябе, благословляем Цябе, кланяемся Табе, прославляем Цябе, дякуем Табе дзеля вялікай хвалы Тваёй. Пане Божа, Валадару нябесны, Божа Ойча всемагутны, Пане Сыне адзінародны, Езу Христе, Пане Божа, Баранку Божий, Сыне Айца, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Які бярэш на сябе грахі свету, прыймі маленне нашае. Які сядзіш праваруч Айца, змілуйся над намі, бо толькі Ты святы, толькі Ты наш Пан, толькі Ты найвышэйшы, Езу Христе, з Духом Святым, у хвале Бога Айца. Амен. Молимся. Милосердный Боже, нараджэнне збаўцы з Найсвяцейшай Панны Марыі стала пачаткам нашага збаўлення. Адары нас шчодра Тваёю ласкаю, каб святае нараджэнне умацавала супакой ва ўсім свеце. Праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя.
Читання послання святого апостола Павла до римлянаў. Браты, мы ведаем таксама, што тым, хто любіць Бога, пакліканым па яго пастанове, усё садзейнічае дзеля добра іхняга, бо каго ён наперад пазнаў, таго і прадвызначыў быць падобным да вобраза сына свайго, каб ён быў першародным між многімі братамі. А каго прадвызначыў, таго і паклікаў. Каго паклікаў, таго і апраўдаў, а каго апраўдаў, таго і ўславіў. Што ж скажам на гэта? Калі Бог за нас, хто супраць нас? Той, які сына свайго не пашкадаваў, але аддаў яго за ўсіх нас, як жа не дасць нам разам з ім таксама ўсяго? Гэта Слова Божае. Узвеселится душа моя у Богу, узвеселится душа моя у Богу. Я сподяюся на Твою милосердность, узрадуется мое сердце Твоему збавленню. Я заспяваю Пану, бо ён ощасливил мяне. Узвеселится душа моя у Богу. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Счастливая ты, Панна Мария, и годная усялякой хвалы, бо с тебе узышло солнце правды, Христос наш Бог. Аллилуйя, Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Матвея. Хвала Тебе, Пане. Родовод Иисуса Христа, сына Давида, сына Авраама. Авраам был батьком Исаака, Исаак – батьком Якуба, Якуб – батьком Юды и ягоных братов. Юда был батьком Фареса и Зары, маці яких была Тамар. Фарес был батьком Эзрома, Эзром – батьком Арама, Арам – батьком Аминадаба, Аминадаб – батьком Наасона, Наасон – батьком Сальмона, Сальмон – батьком Бааза, а маці была Рахаб. Баас был батьком Абеда, а маці была Рут. Абел был батьком Єсея, а Єсей был батьком короля Давида. Давид был батьком Соломона, а маці ягоная была ранейшая жонка Урии. Соломон был батьком Рабаама, Рабаам батьком Абия, Абий батьком Асы, Аса батьком Язафата, Язафат батьком Ярама, Ярам батьком Осии, Осия батьком Яатама, Яатам батьком Ахаза, Ахаз батьком Эзехии, Эзехия батьком Манасеса, Манасес батьком Амона, Амон батьком Есии, Есия батьком Ехонии ягоных братов,
падчас вавілонскага перасялення. А пасля вавілонскага перасялення Ехонія быў бацькам Салятыэля, Салятыэль бацькам Зарабабеля, Зарабабель бацькам Абіюда, Абіюд бацькам Еліяхіма, Еліяхім бацькам Азора, Азор бацькам Садока, Садок бацькам Ахіма, Ахім бацькам Еліюда, Еліюд бацькам Еліазара, Еліазар бацькам Маттана, Маттан бацькам Якуба, Якуб бацькам Юзафа, мужа Марыі, ад якой нарадзіўся Езус, званы Христом. Такім было нараджэнне Езуса Христа. Пасля заручынаў маці ягонай Марыі з Юзафам, перш чым пачалі жыць разам, яна зачала ад Духа Святога. Юзаф жа, муж яе, будучы справядлівым і не хочучы зняславіць яе, хацеў патаемна адпусціць яе. Калі ён надумаў гэта, вось анёл Пана з'явіўся яму ў сне і сказаў: «Юзафе, сыне Давіда, не бойся прыняць Марыю жонку тваю, бо зачатая ў ёй ёсць ад Духа Святога. Яна ж народзіць сына і дасі яму імя Езус, бо ён збавіць народ свой ад ягоных грахоў». А ўсё гэта сталася, каб збылося сказанае Панам праз прарока, які кажа: «Вось дзева зачне народзіць сына, і дадуць яму імя Эммануэль, што азначае «з намі Бог». Гэта слова Пана. Даражэнькія, сёння святкуем нарадзіны Найсвяцейшай Марыі Панны. Можа, для нас святкаванне народзін рэч звычайная. Ёсць некаторыя культуры, дзе святкуюць не столькі нарадзіны, колькі дзень анёла, дзень звязаны з іменем. Калі адчыняем Святое Пісанне, то ў Святым Пісанні 3 разы успамінаюцца святкаванне народзін тут на зямлі, у гэтым свеце. І ўсе 3 гэтыя разы гэта не надта добрыя ўспаміны гэтага святкавання. Як быццам бы Святое Пісанне адносілася да святкавання народзін неяк негатыўна, бо адзін з гэтых прыкладаў святкавання народзін фараона, другі святкавання Бальтазара, караля медыйскага, які падчас гэтага святкавання ганебна адносіўся да ўсіх тых начынняў, якія былі захопленыя ў Ярусалімскай святыні, і за што і паплаціўся ў гэтую ж ноч. І трэці раз, калі цар Герад святкаваў свае народзіны і падчас гэтага святкавання забіў Яна Хрысціцеля. Але Касцёл, нягледзячы на тое, што заўсёды святкуе дзень нараджэння для неба, усіх святых мы ўспамінаем у дзень іх нараджэння для неба. І толькі 3 людзей мы ў касцеле святкуем нараджэнне тут на зямлі. Это, вядома, нараджэнне Пана Езуса, на Божае нараджэнне. Гэта нараджэнне Панны Марыі, як сёння, і нараджэнне Яна Хрысціцеля. І ўсе 3 гэтыя святкаванні, яны вельмі злучаныя з таямніцай уцелаўлення Бога тут на зямлі. Бо Маці Божая — гэта тая, якая нарадзіла яго, дала яму
нашу чалавечую натуру тут на зямлі. Ян Хрысціцель той, які нам указаў на Слова Божае, на таго, хто прыйшоў на гэтую зямлю як чалавек, ну і нарадзіны самога Езуса. Што я хачу гэтым вам паказаць? Мы цешымся і радуемся з кожнага нараджэння новага жыцця тут на зямлі. Але бяда тады, калі гэтае нараджэнне, яно як бы выключае Бога са сваёй гісторыі. Калі гэтае святкаванне нараджэння як бы не мае ў сабе сувязі з Богам і падзякі яму за дар гэтага жыцця і вельмі адказнага выкарыстоўвання гэтага жыцця. І кожны раз, калі яно вельмі цесна звязана з уцелаўленнем Бога, прыйсцем Бога тут да нас на зямлю, яно выдае несамавіты плён. Мы чытаем у гэтае свята вельмі цікавы урывак з Евангелля, такі доўгі радавод. Пералічэнне ўсіх гэтых імёнаў, навошта, здаецца. Святы Мацвей паказвае нам гэты радавод ад Абрагама, айца веры, бацькі веры, менавіта з яго пачалося абранне народу. І гэтая гісторыя Бога са сваім народам. Аж не прыйшоў Езус Хрыстус. Святы Лука паказвае гэты радавод трохі па-іншаму. Ён пачынае ад Хрыста і цягне яго аж да самога Адама, першага чалавека, бацькам якога з'яўляецца Бог. Чалавек ад Бога зышоў і да Бога прыходзіць. І вельмі прыгожа, калі вы пачулі, уплецены ў гэты радавод 5 жанчын. Імёны 5 жанчын. Яны там успамянуты нездарма. Уся гэта гісторыя, гэты радавод, ён паказвае нам драматычнасць нашай гісторыі. Бо гісторыя гэтых людзей, якія успамянуты, яна не заўсёды прыгожая і цікавая. Першая жанчына Тамар, якая успамянута, гэта цудзалажніца, прастытутка. Ну, яна удала сябе, прастытутку, каб выканаць загад Левірату. Другая жанчына Рахаб была прастытуткай у Єрихоні і збавілася дзякуючы таму, што праявіла гасціну да саглядатаяў, якія прыйшлі з Юдэі да яе, бо паверыла ў Бога. Рут, яна належала да іншага народу, яна не паходзіла з народу Ізраіля. Яна была маабіцянкай, таксама народу народжанага з грэшнай сувязі Лота са сваімі дачкамі. Але яна праявіла вялікую міласэрнасць да сваёй свякроўкі Наэміні, чым улучылася ў гэтую гісторыю ізраільскай народа і была бабкай караля Давіда. Жонка Уры, якая ўспамянута тут, Давід яе згвалціў і забіў яе мужа Урыю. І толькі 5-я жанчына Марыя, якая ўспамінаецца, яна прадстае перад намі у сваёй дзявочасці і без адзінай плямы, як той першастак як бы новага чалавека. Гэта ўсё паказвае, што Бог не брыдзіцца ніводнай гісторыі нашага жыцця. Бог не брыдзіцца ні аднім нашым грахом. Ён уваходзіць у гісторыю кожнага чалавека, уваходзіць у гісторыю такая, якая яна ёсць. Прымае кожнае нашае жыццё, каб яго асвяціць, перамяніць, каб, злучыўшы з сваім боствам праз свайго Сына, зрабіць з нас новы народ, адроджаны ў Духу Святым.
Таму мы святкуем сёння нарадзіны Панны Марыі. Вось, дзякуючы Богу за гэты дар. Дар яе дзявіцтва не толькі в фізычным сэнсе, але ў духоўным сэнсе. Дзявіцтва адраджэння нас саміх. Таму прымем гэтае Божае Слова ў сваё сэрца, каб кожны з нас таксама мог нараджаць яго тут, на зямлі, праз добрыя ўчынкі, добрыя словы, праз добрыя падзеі, якія робім. Няхай Бог нас у гэтым умацуе. Аман. Вызнаем нашу веру. Веру ў адзінага Бога, Стварыцеля неба і зямлі, всяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Jesуса Христа, Сына Божага ад народу, Отца Божого, перед усімі веками, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога соправного ад Бога соправного, народженого ад нестворенного, одиносудного Отцу, раз якого все сталося. И Он для нас людей и для нашего избавления зашел с неба и утелился от Духа Святого, Девы Марии, и ставший человеком. Бытовал Отца за нас, при Понским Пилате, был замужем и не похован, и на третий день воскрес по воле Писания, и взошел на небо, втятить провороживается, и снова придет в главе, судить живых и померных, и Его даст не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який з Отца і Сина походить, якому разом з Отцом і Сином належить поклонение і хвала, який промовляв раз пророка. Веру в один святый католицкий апостольский костел, вызнаю один Христу для отпущения грехов и чекаю воскрешения помилуй и життя вечного в будущем свете. Амин. Про заступництво Маті Божию изнесем до Пана Бога наши покорные просьбы. Молимся за святый костёл, каб праз аданнае справаванне сакраментаў ён працягваў як мага больш душ да жыцця ў Божай ласцы. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молимся за кансакраваных асобаў, каб яны верна наследавалі Христа у Яго ахвярнай любові. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молимся за усіх бацькоў, каб яны з любоўю выхоўвалі ў вере сваіх дзяцей. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молимся за людзей, якія шчыра шукаюць праўды, каб праз заступніцтва Богородицы яны дайшлі да пазнання Христа. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молимся за нас, удзельніку гэтай найсвяцейшай ахвяры, каб прыняцце Божай волі напаўняла нас спакоем і надзеяй. Цябе просім. Молимся в інтенції гэтай святой мши за святой памяти Владислава, Вальдемара і Елену, каб добрый Бог прыняў іх да свайго валадарства. Цябе просім. Молимся об супакоі ў свеце, на вяртанне тых, ад каго залежыць заканчэнне войнаў. Цябе просім. Молимся за вязняў, каб Бог умацоўваў у іх надзею і веру. Цябе просім. Боже, учини, каб праз заступніцтва Панны Марыі мы верна выконвалі нашае пакліканне ў супольнасці Твайго касцёла праз Христа, Пана нашага. Аман.
Благословен Ты, Пане Боже, свету, бо дякую, что в щедрости мы отримали хлеб, плод земли и працы рук людских, оферуем его Тебе, как Он став нас хлебом життя. Боже, тепер і навіть. Благословен Ты, Пане Боже, свету, бо дякую, что в щедрости мы отримали вино, плод нерадной лозы и працы рук людских, оферуем его Тебе, как Он став для нас напоем духовным. Молитесь, братья и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Усемогутный. Боже наш Отче, мы приносим Тебе наши дары с радостью, святкуючи народження Панни Марії. Нехай Твой костел став, нехай Твой Сын стався чоловіком, прийнявши тіло з найсвятейшей Панни, завсёды милостиво нам допомагає, який живе и володарит на веки вечные. Пан з вами. Угору серце, узносим их до Пана. Подякуем Пану, Богу нашему. Годно это и справедливо. Сапраўды годно это и справедливо, слушно и збагавенна. Каб мы заўсёды ўсюды Табе складали падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа. И каб мы отдавали Тебе належную хвалу, благословляли Тебе и прославляли, означаючи народження Найсвятейшей Марии, завсёды Девы. Я на празднение Духа Святого зачала Твоего одинародного Сына, и заховуючи хвалу дьяводства, дала свету спрадвечное святло Иисуса Христа, нашего Пана. Праз Его Твою величь прославляют хоры анёлов, якие завсёды радуются перед Твоим обличьем. Просим, кабы наши голосы долучилися до их, разом с ими вскликаючи. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Осанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Осанна на вышинях. Сапраўды, Боже, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Иисуса Христа.
Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаем Твое воскресенье и чакаем Твоего прыцця ў хвале. Успамінаючи смерць з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Юзефам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне. Уладыслава, Вальдэмара, Елену. І пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзефам, яе абраннікам, са святымі апостоламі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойче всемогутны, у едности Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Молимся до Айца Небесного, як нас навучив Єсус Христос. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу,
але збав нас от злого. Просім Тебе, Пане, збав нас от усяго злога, дай ласкаво супокою дні наші, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захованы от усялякого неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прийстя Збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей дарить его супокоем и едностью, яки живешь и володаришь на веки вечные. Амен. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. и с Духом Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас супокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленыя, пакліканыя на вячэру ягоную. Я не варты, каб ты увайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя.
Молимся. Добрый Ойче, Твой костел, умацованный на святейшим сакраментом, Тебе прославляет. З радостю ушановуючи народження Найсвятейшей Панни Марії, бо з яє зазяла надія на збавлення для усього світу, праз Христа Пана нашого. Я ще раз всіх вас віншую святом народження Маті Божої. Маті Божа усіми нами опякується. Сьогодні в нашому костьолі врешті одна урочиста свята імша, яку узначали сьогодні арцибіскуп Юзеф Станевський, митрополит Мінсько-Могилевський і так само святарі запрошені. Вечером у 18:30 після святої імши відбудеться евхаристична процесія вокруг костьола. Запрошую мужчин, щоб хапіло кому нести хорун і бальдахим, прислувати при алтару. Если сегодня были днем, приходите еще и вечером. Будем вам вельми рады. Так само и женщинам приходите на эту урочистую святую мшу, помолиться с нашим арципастором Юзефом. Дякую всім за супольную молитву. Хай добрий Бог веде вас по житті благословленными шляхами. Примите Божие благословление. Пан з вами. Нехай вас благословить Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в спокое Христа.